Дхаммапада. Раздзел 14. Будда. Між пераможцамі найвялікшага, перамога якога ёсць неадпрэчнаю, абуджанага, жыхара бясконцасці, недасяжнага, як ты знішчыць манішся? Для каго ні жарсці няма, ні прагнасці, каб зняволіць яго у сіло заблытаўшы, абуджанага, жыхара бясконцасці, недасяжнага, як ты знішчыць манішся? Тым, хто непахісны ў тхьяне, любіць мір і адрачонасць, хто суцэльна прабудзіўся, і багі зайздросцяць нават. Цяжка ў чалавечым целе ў свет прыйсці і жыць смяротным. Цяжка ўведаць праўду Дхаммы. Цяжка з Буддамі сустрэцца. Не рабіць благіх учынкаў, добрых безліч назапашваць, ачышчаць уласны розум — гэта ёсць вучэннем Буддаў. Нічога няма цяжэйшага за дараванне і вышэйшага за нірвану, так кажуць Будды. Не ідзі ў манахі, калі ты шкодзіш жывому. Той адлюднікам ёсць, хто не прыгнятае нікога. Не кажы брыды, не рабі брыды, правіламі кіруйся манаскімі. Выяўляй пры ядзенні ўмеранасць, ад людзей жыві на адлегласці, найвышэйшай мыслі адданы будзь. Навука ўсіх Буддаў гэткая. Нават у дажджы манетаў не знайсці з патолю жарсці. Мала ўцехі ў асалодах. Зразумеўшы гэта, мудры нават боскіх асалодаў дамагчыся не імкнецца. Руйнаваць спакусы любіць вучань Будды паслухмяны. Шмат куды сыходзяць людзі: у сады, лясы і горы, у святыні сярод дрэваў, уцякаючы ад страху. Ненадзейны той прытулак, бо не ёсць ён найвышэйшым. У такі прытулак прыйдзеш і пакуты не пазбудзеш. Хто ж у Будды, Дхаммы, Сангхі схованку знайшоў, прыняўшы узнёслыя 4 праўды, толькі той убачыў мудрасць пра пакуту, узнікненне і агоранне пакуты, 8-часткавую сцежку да суцішвання пакуты. Вось надзейны дзе прытулак, вось прыстанак найвышэйшы. У такі прытулак прыйдзеш і пазбудзешся пакуты. Чалавек высакародны нараджаецца не ўсюды. Дзе на свет прыходзіць мудры, тая ёсць сям'я шчаслівай. Шчасце Буддаў нараджэнне, шчасце Дхамме навучанне, шчасце згода, еднасць Сангхі, што супольна практыкуе. Шанаванне тых, хто варты, Буддаў альбо іхных вучняў, хто агораў перашкоды, гора і плач пераадолеў, шанаванне тых, хто вольны і ад свету,
і ад страху, мае гэтакую вартасць, што яе і не падлічыш.